У адкрытым акцыянерным таварыстве «Жабінкаўскі» тэхніка і людзі працуюць як гадзіннік. У цэнтры ўвагі і даўжыня зрэзкі, і ўзровень вільгасці, і многія іншыя крытэрыі, што ўплываюць на якасць корманарыхтоўкі. Штодня ў гаспадарцы скошваюць до 1000 тонн зялёнай масы. Адпаведна, актыўна працуюць і на адвозцы. Все зависит от массы, влажности. Вчера 10 рейсов, сегодня уже 9. Еще до вечера, если все нормально, то еще 9 будет. Сейчас это сенаж, потом уборка, потом кукуруза. У самыя кароткія тэрміны тут імкнуцца закласці сіласныя сянажныя траншеі. Амаль што кожныя 3 гадзіны проверяюць основные показчики – температуру и уровень вильготи. На сегодняшний день уже идет заклад на будущее, потому что те корма, которые мы сейчас положим, очень будут сильно влиять на объем молока, который мы будем производить зимой. Все зависит от людей, которые работают на полях, поэтому люди – это наше богатство. Увогуле, абласныя паказчыкі па тэмпах уборкі, кажуць аграрыі, здавальняючыя. На сённяшні дзень нарыхтавана 25% сенажу і 4% сіласа. Тэхнікі і паліва хапае, але надвор'е ізноў не спрыяе. Вясновыя замаразкі і адсутнасць вільгаці, а зараз празмерныя дажджы уносяць карэктывы ў план корманарыхтоўкі. Я думаю, что мы в ближайшие дней 5-7 основные уборку трав завершим. Некоторые районы уже приближаются к завершению. Брестский район 80% убрал трав. На подходе Каменецкий район. Если говорить о объемах заготовки кормов, конечно, Иваново больше всех заготовила, больше 6 центнеров кормовых единиц на условную голову. З першага укоса плануюць накасіць 6 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву. Работы неабходна завершыць у самыя кароткія тэрміны. Евгений Мороз, Прасковья Якименко, Василь Полховский, телерадиокомпания «Брест».